Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Будзем размаўляць пра тыдзень з 2 па 8 сакавіка включна. Я прапаную 5 наступных падзеяў. 4 сакавіка. СМІ паведамілі пра смерць 53-гадовай палітзняволенай Алены Панковай. 8 сакавіка. Моджтаба Хаменеі прызначылі новым лідарам Ірана. 5 сакавіка затрыманне інкасатарскіх аўтамабіляў украінскага Ощадбанка ў Венгрыі. 4 сакавіка ў Бруселі адбыўся форум 8 плюс 100, дзе пры абмеркаванні каардынацыі палітыкі Еўразвяза да Беларусі і ролі краіны ў будучай архітэктуры еўраатлантычнай бяспецы выступіў газпромаўскі прэтэндэнт у кандыдаты на прэзідэнта ў двукоссях перадапошняга выбарчага фарсу. Пятае. 2 сакавіка 130 гадоў з дня нараджэння Станіслава Гляковскага. 3 сакавіка 136 гадоў з дня нараджэння Лявона Зайца. 3 сакавіка 70 гадоў з дня нараджэння Паўла Жука. 4 сакавіка 136 гадоў з дня нараджэння Язэпа Германовіча. 4 сакавіка 129 гадоў з дня нараджэння Васіля Шаранговіча. 5 сакавіка 131 год з дня нараджэння Аляксандра Каваліні. 5 сакавіка 130 гадоў з дня нараджэння Кандрата Крапівы. 5 сакавіка 116 гадоў з дня нараджэння Аўгена Калубовіча. 5 сакавіка 73 гады з дня нараджэння Віктара Сырыцы. 6 сакавіка 89 гадоў з дня нараджэння Уладзіміра Круковскага. 6 сакавіка 143 гадоў з дня нараджэння Янкі Бялькевіча. 7 сакавіка 88 гадоў з дня нараджэння Міхася Чарняўскага. 8 сакавіка 134 гады з дня нараджэння Аляксандра Чарвякова. 8 сакавіка Дзень памяці Пятра Крачэўскага. 8 сакавіка Дзень памяці Міхася Ракевіча. 7 сакавіка Дзень памяці Паўла Дземідовіча. 7 сакавіка Дзень памяці Антона Сокал-Кутылоўскага. 7 сакавіка Дзень памяці Яны Паляковай. 5 сакавіка Дзень памяці Міколы Ермаловіча. 4 сакавіка Дзень памяці Надзеі Дземідовіч. І 4 сакавіка Дзень памяці Аляксандра Трамковіча. 3 сакавіка Дзень памяці Уладзіміра Базана. 3 сакавіка Дзень памяці Францішка Аляхновіча. 2 сакавіка Дзень памяці Цімафея Хведашэні. 2 сакавіка Дзень памяці Татьяны Кляшторнай. 2 сакавіка Дзень памяці Георгія Штыхава. 2 сакавіка Дзень памяці Рыгора Барадуліна. Першае пытанне, яно вельмі жахлівае, але ж простае. В лютым памерла палітзняволеная Алена Панкова. Я вельмі мала ведаю пра яе. Яе абсалютна няма ў спісах «Вясны», таму што прымяншаюць маштаб лукашэнкаўскіх рэпрэсій. Яна была асуджана ўсяго паўгады таму назад судом на хатнюю хімію, а хатнюю хімію не прызнаюць з падачы спецслужбаў праваабаронцы ў якасці таго, што гэтыя людзі палітзняволеныя. На жаль, мы мала знаем пра тое, што сёння адбываецца ў Беларусі. Мы цудоўна разумеем, што там штодзённы тэрор, штодзённыя рэпрэсіі. А ж вот гэта трагедія і тое, што смерць палітзняволенай не зрабілася галоўнай тэмай хаця бы ў незалежнай прэсе, оно показывает, да чаго нас усіх давялі. Я ведаю, што Алена Панкова была географом, то есть моей коллегой. Хутчэй за ўсё, она закончила той же геофак, что и я. А дастаткова маладая, ведаю, што застаўся яе 18-гадовы сын. Па годах яна могла удзельнічаць і в тых акцыях, якія мы арганізоўвалі в часы барацьбы з тым, каб Лукашэнка не зрабіў сваю дыктатуру в 90-е гады. Ну, тут было на тыдні, напрыклад, 3 сакавіка. Гэта, між іншым, першы раз, калі Менск был згаданы в летапісах, рэальны дзень горада. І, напрыклад, Менскую «Вясну» 97 -го года была акцыя менавіта 3 сакавіка на дзень горада сапраўдны. Магчыма, што спадарыня Алена і прымала ў ёй удзел. Я недавно глядзел відэакадры з гэтай акцыі. Вельмі шмат было людзей. На жаль, Беларусаў забіваюць. І тое, што сёння робіцца в Беларусі, абсалютна несправядліва, абсалютна так не мусіць быць. Але ж вы бачыце, в лютым адбылася трагедія, смерць жанчыны, палітзневоленай. Беларусы пра гэта даведаліся толькі 4 сакавіка. Я прыношу свае спачуванні всем блізкім і родным Алены Панковай, і вельмі шкада, што беларусам не даюць магчымасць казаць пра тыя рэпрэсіі, которые абрынуты на нашу краіны. Так не мусіць быць. Бо штодзень там людзей арыштоўваюць, все рабочыя дні адбываюцца суды, і тэрор толькі ўзмацняецца. І чарговая смерць ад рэпрэсій гэта падкрэслівае. Светлая памяць всем ахвярам бандитского, злачыннага лукашэнкаўскага режима. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, запрашаю вас 15 сакавіка ў нядзелю а 14 гадзіне да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў. Свой да свайго па свае. Маджтаба Хаменеі. Ну, гэта імя, я думаю, все вывучаць. Я таксама са складанасцю вывучыў. Хутчэй за ўсё, 8 сакавіка его абралі верховным лідарам Ірана, может, на пару дзён раней. Гэта сын другого лідера Ірана, які загінуў у выніку удара авіяцыйнага, хутчэй за ўсё, Ізраіля, а может, і ЗША. Ему под 60 гадоў, пра яго мала ведаюць, ён нават не з'яўляецца аяталою, але ж, ну, зараз зробяць его і аятолам. І ягонае прызначэнне паказвае, што Іран збіраецца фанатычна змагацца з Захадам. Абсалютна я ўпэўнены ў тым, што на гэтым этапе Злучаныя Штаты Амерыкі, яны маюць абсалютную перавагу і выконваюць тыя мэты, якія пастаўлены, таму што на ўзроўні авіяцыі, ракет, іншых рэчаў, натуральна, параўноўваць Іран і ЗША проста немагчыма. Але ж, як я не бачыў, калі пачыналіся удары, якое будет палітычнае рашэнне, то пакуль для меня таксама вельмі складана адказаць, чым гэта все закончыцца. Абсалютна ўпэўнены, што будут дабітыя флот Ірана, нічога у них не застанецца ад авіяцыі, вельмі цяжка у них будет супрацьпаветранай абаронай і гэтак далей і таму падобнае. Але ж хацеў бы нагадаць, што магчымасць ядернай вайны можа пачацца менавіта з Ірана, таму што іхні фанатізм, ён абсалютна кладзецца на тое, што яны, калі зробяць ядерную бомбу, яе могуць адразу выкарыстаць. Наколькі вось гэтая вайна адкінула Іран ад стварэння ядернай зброі, я не ведаю. Чым закончыцца барацьба нават з проксі іранскімі в Ліване, в Йемене? Спадзяюсь, што хаця бы там будет атрымана хоць лакальная перамога. Якім чынам будет адбывацца наземная аперацыя в Іране, ці яна наогул не будзе адбывацца, покуль яшчэ невядома. І самае галоўнае, што невядома, чым закончыцца, таму што Дональд Трамп зараз вельмі цяжкай сітуацыі. Рэспубліканцы супраць войнаў, якія ведуцца па-за тэрыторыяй Злучаных Штатах Амерыкі. Практычна его электарат не падтрымае войну, что бы ни казал Дональд Трамп. А ягоныя оппоненты его так ненавидят, что, калі Трамп скажет, что солнце заходит на всходе, они будут кричать, что это абсолютная хлусня и солнце давно уже заходит на заходе. Ситуация трагичная. Кроме того, натуральна, взлетели кошты на нафту, і калі вайна будет працягвацца, то кошты на нафту будут яшчэ вышэй. І гэта дае сілы і жахліваму расійскаму імперыялізму, І, натуральна, наогул міжнародным тэрарыстам, не только з Москвы. Таксама вельмі цікавы момант тое, што фанатізм прымушае Іран наносіць удары в розныя бакі. Ну, то ж сам было ў Сталіна. Я ніколі не мог зразумець, навошта было Сталіну нападаць на Фінляндію ў 41 годзе, калі ўжо, ну, ішла вайна з Нямеччынай. Але ж вось такія яны фанатыкі. І тут трэба адзначыць, што лукашэнкаўскі рэжым выкарыстаў гэты фанатізм Тегерана. Вы ведаеце, што былі нанесены удары па Азербайджану, і тут бандит Лукашенко падтрымаў не Іран, а Азербайджан. Мусіць, зноў-такі з прыцэлам на тое, што яму трэба, Лукашэнкі, абавязкова весці перамовы з Дональдам Трампам. Але падкрэслю, в нашых беларускіх нацыянальных інтарэсаў тое, каб в Іране адбылася рэвалюцыя і каб Іран не был в той осі зла, куды вот гэты жахлівы цемнашальскі режим аятолаў загнал такую цудоўную краіну, як Іран, а бандитский ГБшны режим Лукашэнкі загнал туды Беларусь. Спадзяемся на нейкі іранскі цуд, хотя падстаў няма. Была там інфармацыя, што амерыканцы дамаўляюцца з курдамі. Долго можна пра это распавядаць, яшчэ адразу было абвешчана, што Дональд Трамп супраць гэтага. Не ведаю, якім чынам будуць далей адбывацца в падзеі в Іране, але ж спадзяюся на нейкі цуд там. 5 сакавіка два інкасатарскіх автомобиля украинского Ощадбанка были затрыманы в Венгрии. Абсолютно международный скандал. В автомобилях было 7 человек. Вось, грамадная колькасць наяўных грошай і золата. На агульную сумму недзе парадка там 80 миллионов евро. Везлі праз Венгрию. Афіцыйная інфармацыя з Будапешта была аб тым, што гэта адбываецца адмыўка грошай. Былі названы абсалютна шалёныя сумы, якія былі перавезены толькі в гэтым годзе, яны просто непрападобныя. Украіна заявіла зусім іншую версію, абяцала, што, может быть, нават там звяртацца ў еўрапейскія структуры будуць, каб яны правялі нейкі незалежны аўдыт, казалі, што все законна. Хаця абсалютна незразумела, куды такая колькасць гатоўкі, наяўных грошай, куды такая колькасць едзе. Вось. Я адразу прыгадаў пра генерала СБУ Наумова, был такі расійскі агент, вось, які збег адразу, як только вайна пачалася ў 22 годзе. Вось, ён был затрыманы на мяжы Сербіі, таксама з вельмі вялікай колькасцю наяўных грошай. Здаецца, тая справа зноў-такі нічым не закончылася. Паглядзім, чым закончыцца гэтая, бо в Венгрыі выбары, і, магчыма, вось гэтае абвастрэнне якраз звязана з тымі выбарамі, які хутчэй за ўсё закончацца паразай Віктора Орбана. Я не думаю, што венгерскі ўрад можа расказаць праўду, што адбываецца, бо калі карупцыя, то в карупцыю завязаны шмат хто і не толькі в Москве. А я ж хацела падкрэсліць две рэчы. Ощадбанк — гэта другі па аб'ёмах дзяржаўны банк Украіны. А самы вялікі замежны банк Украіны — это якраз той аўстрыйскі банк, адкуль везлі па афіцыйнай версіі наяўныя грошы. І этот же австрийский банк спокойно работает не только в Украине, спокойно працует в России. Правда, зараз обещает, что ён адтуль сыдзе, бо у них упала на третину прибыток в Российской Федерации. Ну и, калі я уже казал про генералов СБУ, там вишенька на торт, что был затрыманы таксама Кузнецов, это генерал СБУ, дастаткова вядомы. Ён двойчы звольнены был с СБУ за коррупцию, нават был осуждены один раз, але ж неяк вяртаўся. Долго про его можно распавядаць. Калі хотите, в комментариях я там больше напишу, калі будут пытанні. Але што рабіў гэты чалавек пры гэтай групе, таксама вельмі, вельмі вялікае пытанне. В Украіне так абмяркоўваюць, ці з'яўляецца ён агентам Расіі, ці не з'яўляецца. Там нават версію один прогрессивный журналист вылучил, что это Россия специально Кузнецова туда послала, каб абвінаваціць бедную Украину в отмывании грошай. Ну, конечно, это ни про что. Вот, конечно, вот до такого договорились. Карацей, подведу рысу. Думаю, что правду мы про эту падзею ніколі не даведаемся. Потому что калі такія справы, як справы Міндзіча, калі афіцыйна там знікаюць 100 мільёнаў даляраў, то натуральна, гэтыя грошы вялікія недзе трэба браць. І карупцыя сапраўды вельмі моцна ахапіла Украіну. І гэта вельмі кепска. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, запрашаю вас. Каму трэба кветкі, каму трэба букеты, звяртайцеся в краму по продажу кветак по адресу Кабельская, 6 в Варшаве. Свой да свайго па свае. 4 сакавіка в Брюсселе адбыўся форум 8 плюс 100. Вельмі забаўна, потому что калі мы кажам про карупцыю, то таксама не трэба забываць, што карупцыя в Украіне, яна прыходзіла не только з сходу, потому что з гэтым завязаны былы саюзны КГБ. Калі уважліва паглядзець біяграфію украінскіх алігархаў, то шмат хто з іх меў якраз сувязі з спецслужбамі яшчэ Савецкага Саюза. Але ж прыгадаеце Злучаныя Штаты Амерыкі, калі Украіна нечакана стала нават арбітрам в асобе Зеленского на пэўны перыяд прэзідэнцкіх выбарах Злучаных Штатаў Амерыкі. Это было звязана з карупцыяй і сынам Байдена. І пасля уже Зеленскі, калі занял одну пазіцыю, змагался з Трампам як мог, калі сам Трамп змагался з Харрис. Таму карупцыя прыходзіць з розных бакоў. Мне выступ аднаго удзельнікаў з беларускага боку адразу таксама навеял небяспеку будучую беларускага народа, звязана менавіта з карупцыяй, потому что я ведаю, что масштаб коррупции в лукашенковском режиме просто огромадный. Іншая справа, что гэта не для людей, а для тых, кто верхушки банды. И вот эта верхушка банды, она раскрадает каля 10 миллиардов долларов, это сцвярджаюць то ж эканамісты, в том ліку Ярослав Романчук, штогод. Причем бюджет Беларуси не надта вялікі. И вот один из активных удзельнікаў всего этого нечакана выступил на форуме, где, я цитую, абмеркоўвалось два пытання: каардынацыя палітыкі ЕС да Беларусі і роля Беларусі в будущей архітэктуры еўрапейскай бяспецы. Там павінна было быць 8 палітычных партый. Чаму? Таму что Лукашенко в 23 годзе забараніл 12 палітычных партый. Ну, там оказалось 4 партии, которые были забаронены. Плюс еще 4 структуры, з якіх дзве яны вядомыя, яны, в принципе, нормальные, яны были в оппозиции, просто Лукашенко одну не зарегистрировал, а другая зарегистрировалась як грамадская организация. Адначасна там же были абсолютно, на мой погляд, лишние структуры. Вось, это и «Страна для жизни», хотя в 2020 году пабудавалі, як в Москве хотели, «Страну для жизни». Вы бачыце, репрессии не спыняются, и закладено это было именно это Москвой. Не выпадкова «Страна для жизни», она перекликается с назовом в Украине ОПЗЖ, бо одни и те же политтехнологи это все крутили. Вось. І абсолютно нечакана для меня, напрыклад, там, што нават ажывілася нейкая «Наша партія». Як я разумею, это была я «Говори правду». Вось, як она там апынулася, не ведаю. Але ж вішенькай на торт оказалася, што было не 8, як было заявлено, а целых 9. Потому что там с программным докладом выступил Виктор Бабарыка в роли уже политика. Ну, цікавая рэч. Давайте рэчы называть все-таки своими именами. Я, калі Калі выступаў на мітынгу ў Варшаве, пратэставаў. Я заўсёды был супраць лукашэнкаўскай банды. Я цудоўна разумею, што отмывание грошай в Латвии, яны прыносілі дывідэнды не толькі лукашэнкаўскай банды, а ж трэба было дзеліцца в Европе. Это зразумела. Я разумею, што спецслужбы рабілі ў 2020 годзе. Вы будете смеяться, ж КГБ як отдел ФСБ, ён дзейнічаў до 9 жніўня супраць вот этой пачвары Александра Лукашенко, потому что Москве трэба было правесці глубокую інтэграцыю. І гэта все рабілася праз імітацыю нейкіх выбараў, і там галоўным был якраз Виктор Бабарыка. Практычна пракладаўся шлях расійскіх танкаў на Украіну праз Беларусь. І гэта аспрэчыць ніхто не можа. Ніхто не збіраўся лукашэнкаўскай бандзе праводзіць нейкія выбары. Збірались напісаць 80%. Вот што яны зрабілі. Абсолютно все это было чаканное. Іншая справа, что белорусский народ здольны был сопротивляться лукашенковской банде, откинуть вот этой символы российской оппозиции, которые навязывались уже не Бабарыком, и он был арыштаваны разом с целым Газпромбанком, а женщинами, которые ездили под белыми стужками российской оппозиции. Эти стужки были выкинуты, калі люди, хотя и были не падрыхтаваныя, оказывали супраціў караевским карнікам, куды на дапамогу кінуты былі, між іншым, і расійскія службы. Бо Москва дамаглася галоўнага, каб былі забітыя. Тое, што людзей забівалі, таксама дадала рашучасць беларускаму супраціву, які аніякага дачынення да лукашэнкаўскай банды не маюць. И вот теперь читают доклады, рассказывают про некие партии. Шаноўнае спадарства, мы стваралі партии парламентского типу для удзела в выборах. Ніякіх выбораў в Беларусі не будзе. Дай бог, каб знік нейкі люфт дзеля того, каб такія выборы можна было провести. Это люфт вельмі просто, это революция. Теми словами, которыми там в Брюсселе рассказывают, а ніякая белорусская революция отбыться просто не может. Да и наогул, ну перестаньте вы уже некий цирк устраивать. Ну які з банкіра партія? Партія это зусім іншае. Дарэчы, могли бы запросить Зенона Пазняка, які з'яўляецца старшынёй забароненай Лукашенко палітычнай партии, консервативно-христианской партии БНФ. И он хотя бы с нормальным докладом там мог выступить. На такие мэты не ставятся. Вельмі цяжкая ситуация. І яшчэ раз я пратэстую супраць того, что адбываецца на дыаспоре. Так быть не может. Але ж я глыбока перакананы, што нічога не атрымаецца ні ў Москвы, не уже у Брюсселе, потому что московский проект был передаден на Захад и стал заходним. Не выпадкова есть гендер, не выпадкова с гендером так мучилась лукашенковская банда, вы ж памятаеце. Спачатку Короткевич, которую заменили на Конопадскую, после Конопадскую заменили на Тихановскую, вывезли спецслужбы за межу, и спокойно банда знішчае белорусский народ, а там форумы, размовы, супраць патрыархальнага грамадства, гей-парады, ну что там еще есть. Ну, на две трети, правда, знішчылі яны Белсат, што вельмі кепска. Але ж вот такі інфармацыйны шум, звычайна, такім бы інфармацыйным шумам был бы і брюссельскі форум. Але ж з'яўленнем неудалого претендента на целого кандидата на президенты от «Газпрома» резко меняет ситуацию. Не забывайтесь, что Бабарыка на первой пресс-конференции спокойно сказал, что у него с 97 года куратор от КГБ. А на великий жаль, 2020 год показал, что спецслужбы умеют ствараць жахлівыя сцэнары для людей. Я абсолютно глубоко перакананы был заўсёды, что люди мацней не людей. И я веру в добрую будучыню. На что я опираюсь, вы будете, конечно, смеяться, а лишь на белорусскую рэчаіснасць. Что б там ни писали в купленной прессе, белорусы ненавидят Лукашенко. Белорусы Ненавидят лукашенковскую банду. Конечно, можно белорусам спустить, что человек десятки годов был в банде, но он чистый, честный, ничего не крал. Да, но он был такой, он там на Москву работал, а в душе он что-то там думал. Але гэта можна зрабіць, толькі калі няма канкурэнцыі, як было в 2020 годзе і калі былі планы Москвы, якія, на вялікі жаль, і былі выкананы. Я веру, што все-таки в Беларусі адбудуцца змены, і гэта змены прынесуць не новае ярмо на шыю беларускага народа, а тое, за што мы заўсёды змагаліся: каб беларускі народ меў права выбіраць уладу і каб паменш было такіх маніпуляцый, бо тое, што было в Брюсселе, это тыпічная маніпуляцыя. Наколькі там задзейнічаны спецслужбы, это пытанне, гэта трэба даказваць, але я цалкам гэтага не выключаю, бо цудоўна разумею, што рабілі в 2020 годзе. І не трэба прикрываться вот всем этим Бабарыкам, Тихановским и іншым Цепкалам беларускім народам. Беларускі народ вышел зусім под другими символами, под которыми перли все гэтые Бабарыки и Цепкалы. У нас розныя были стяги. И стяги наши были на улицах. Калі не было вот этих белых стужечек уже российской оппозиции. На жаль, гэтыя стужачкі моцна полили беларускай крывёй. Далей, на жаль, крыві может быть значна больш. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вельмі прашу о падтрымцы. Вы бачыце, што робіцца. Калі ласка, давайте інфармацыю, што ёсць такі YouTube канал. Калі ласка, каментуйце, ставце лайки, задавайте пытання. І хто можа, калі ласка, акажыце фінансавую дапамогу, якая вельмі патрэбна. Свой да свайго па свае. 2 сакавіка 30 гадоў з дня нараджэння Станіслава Гляковскага. На жаль, гэта імя мала вядома зараз, але ж гэта выбітнейшы беларускі дзеяч, ксёндз, выдавец. Ён дзеяў міжваеннай Польшы, Вільні, друкаваў не толькі рэлігійную літаратуру, але ж таксама беларускую паэзію. Загінуў при нацистской оккупации, был арыштаваны 15 снежня 41 года, бо был тады адзіным каталіцкім святаром, пробашчам шмат пакутнага чырвонага касцёла. Як его забілі нацысты і калі, мы дакладна не ведаем. Але ж мы памятаем пра дзейнасць Станіслава Гляковскага. 3 сакавіка 136 гадоў з дня нараджэння Лявона Зайца. Лявон Леонард Заяц, выбітнейшы палітычны беларускі дзеяч, які вядомы сваёй дзейнасцю в першую чаргу в Радзе Беларускай Народнай Рэспублікі, выехал за мяжу, удзельнічал в другой палітычнай канферэнцыі в Берліне. На вялікі жаль, был між тых, хто вырашыў вернуться в БССР, поверивши нелюдям камуністам. Натуральна, недолго ён был на свободе, калі вернулся в 25 годзе в Беларусь, трапіў адразу под пераслед і был забіты в 35 годзе в турме. 3 сакавіка 70 гадоў з дня нараджэння Павла Жука. Гэта вядомы беларускі выдавец, прадпрымальніка, его асабіста вельмі добра ведаў, таму што, калі мы кажам пра пачатак беларускага друка в канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, мы натуральна павінны прыгадваць Павла Жука, які был заснавальнікам газеты «Свабоды», где галоўным рэдактарам был Игорь Герменчук. І шмат яшчэ было іншых выдавецкіх праектаў Павла. 4 сакавіка 136 гадоў з дня нараджэння Язэпа Германовича, які меў паэтычны псевданім Вінцук Адважны, выбітнейшы беларускі дзеяч, ксёндз, марыянін, все сваё жыццё прысвяціл Богу і Беларусі. Быў практычна выцеснены, як нашы іншыя беларускія ксяндзы, з міжваеннай Польшы, з кляштара в Друі, в Харбін, в каталіцкую місію. Вельмі раю вам прачытаць его цудоўнейшую кнігу мемуараў «Кітай, Сібір, Масква». Прайшоў ГУЛАГ, змог выжыць і выехаць за мяжу, дзе і памер уже дастаткова, пражыўшы 88 гадоў. 4 сакавіка 129 гадоў з дня нараджэння Васіля Шаранговіча. Між іншым, ён з'яўляецца дзядзькам родным вядомага беларускага мастака, рэктара Васіля Шаранговіча таксама. Але ж гэты Васіль Шаранговіч — гэта кат беларускага народа, бо ён пашоў в камуністы асабісты і стал нелюдзям. Вельмі шмат крыві на ім. Ён займаў розныя пасады, его перекидывали в розныя саюзныя рэспублікі, дзе праводзіліся рэпрэсіі. І он непрацяглы час был і першым секретарём ЦК Компартии Беларуси, дзе патрабаваў расстрелов, расстрелов, расстрелов. Але ж приехала с Москвы, были присланы с Москвы Маленков і Яковлев, які насамрэч меў прозвішча Эпштейн. Вот так жыццё распарадзілася. И сам Шарангович стал ворогом народа и был расстрелян в Москве. Его именем названа вуліца в Менску, шмат в Менску вуліцаў катаў. Его забілі тыя же, на кого ён працаваў. 5 сакавіка 131 год з дня нараджэння Александра Кавалені. Это беларускі гісторык, адзін з бацькаў беларускай археалогіі. Практычна всю беларускую археалогію расстралялі в 1937 годзе. Был расстреляны и Александр Кавалені. В Куропатах поставлены был крыж археологами в память о бацьках беларускай археалогіі. Спадзяюсь, што этот крыж яшчэ стаіць. 5 сакавіка 130 гадоў з дня нараджэння Кандрата Крапівы. Сапраўднае прозвішча Атраховіч. Ну, это вядомейшы беларускі літаратар. Ягоныя байкі будуць чытаць беларусы. Вось. Але ж адначасна ён жорсткі сталініст і вялікі русіфікатар беларускай мовы. Служыў верна рэжыму камуністаў. 5 сакавіка, гэты ж дзень, 116 гадоў з дня нараджэння Аўгена Калубовіча, які таксама з'яўляецца беларускім пісьменнікам. Трапіў ён пад сталінскія рэпрэсіі, але ж выжыў і в часы нацысцкай акупацыі был калабарантам і змог уехаць на захад, вось, дзе надрукаваў некалькі вельмі цікавых кніг, якія раю прачытаць, першую чаргу «Айцы БССР і іхні лёс». Памер уже на захадзе, в Амерыцы. 5 сакавіка 73 гады з дня нараджэння Віктора Сырыцы. Это вядомы дзеяч беларускай апазіцыі, вот, цудоўна ведаў, он сам был в Бараны, з Бараны, дзейнічаў в Баранавічах. Шмат што з ім было зроблена. Не стало его в 2015 годзе. 6 сакавіка 89 гадоў з дня нараджэння Владимира Круковскага. Гэта беларускі мастак, выходзіл в суполку «Пагоня», его таксама цудоўна ведаў. Назаўсёды застанецца в гісторыі Беларусі ён як адзін з аўтараў эталона нашего герба. 6 сакавіка 143 гады з дня нараджэння Янкі Бялькевіча. Гэта выбітны беларускі мовазнаўца, але ж ему не далі практычна працаваць. Ён трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі яшчэ в 30 годзе, был высланы з Беларусі, вось, і пасля ему не далі вярнуцца в Беларусь. Рэабілітаваны ён был толькі перед сваёй смерцю в Мариуполе, тады он Жданов назывался, гэты горад. Вось. Так што і спачыну ён знайшоў далёка ад Беларусі, але ж выжыў. 7 сакавіка 88 гадоў з дня нараджэння Міхася Чарняўскага. Таксама его вельмі добра ведаў. Это выбітнейшы дзеяч беларускага адраджэння, дысідэнт, які трапляў пад рэпрэсіі в савецкі час па загаду Петра Машэрава, это так званы разгром акадэмічнага асяродка. Вельмі інтэлігентны чалавек, вельмі цікавыя ягоныя кнігі, шмат што ім было зроблена. Асабліва удзячны я Міхасю Чарняўскаму за кнігу пра Расціслава Лапіцкага, нашего нацыянальнага героя. Таму што сам Міхась Чарняўскі, ён сутыкаўся з беларускім падзем'ем, з людзьмі, якія змагаліся в невыносна цяжкіх умовах, моладзю, якая змагалася за вольную незалежную Беларусь без камуністаў. Сам жа Чарняўскі быў і сябрам Сойма БНФ, і адным са стваральнікаў БСДГ, гістарычнай нашай партіі, археолагам, навукоўцам. 8 сакавіка 134 гады з дня нараджэння Александра Чарвякова, які себя называл Алесем Чарвяковым. Вось, выбітнейшага беларускага нацыянал-камуніста, прозвішча якога сапраўднае Чарвяк. Ёсць такая байка, што быццам бы стал ён Чарвяковым па загаду Іосифа Сталіна, які займаўся нацыянальнасцямі. А Чарвяков, адрозненне ад іншых камуністаў, ён рабіў все, каб Беларусь была беларускай. І якраз яго і ягоных паплечнікаў я абсалютна судзіць не магу. Таксама звяртаю увагу, што ён знайшоў себе мужнасць і здзейсніў суіцыд. Таму што калі б ён гэта не зрабіў, то яшчэ шмат бы беларусаў пайшлі пад камуністычныя рэпрэсіі, бо з яго хацелі зрабіць чарговага кіраўніка нейкай антысавецкай структуры. Ён не дазволіў гэта зрабіць. 8 сакавіка дзень памяці Пятра Крачэўскага. Гэта трэці старшыня рады БНР, выбітнейшы беларускі палітычны дзеяч. На мой погляд, самая его великая заслуга, что он не признал вынікі Берлинской конференции, адмовіўся прызнаваць камуністаў і был адным з тых дзеячоў, которые дазволілі, каб рада БНР не была знішчана самімі беларусамі. Памер ён в Чехії, там же пахаваны. На ягонай магіле адбываюцца імпрэзы в памяць о гэтым выбітным беларусе. 8 сакавіка дзень памяці Міхася Ракевіча. Таксама вялікі беларускі патрыот. Яшчэ зусім маладзёнам ён был схоплены чекістамі, таму што удзельнічаў в антисоветском супраціве, прайшоў ГУЛАГ, страшныя лагера, пасля мусіў працаваць в шахте, вось, але ж все-таки здольны был вернуться в Беларусь і в Слоніме дачакаўся, што Беларусь зрабілася незалежнай, і памер уже в 92 годзе. 7 сакавіка дзень памяці Паўла Дземідовіча. Гэта беларускі педагог, этнограф. Увайшоў он в гісторыю Менску, таму што першая школа, якая выкладала, дзе выкладанне было беларускай мовы, гэта была 13-я школа, это 19 год, і там якраз директором был Павел Демидович. За беларушчыну его арыштоўвалі бальшавікі яшчэ в 21 годзе. Тады ўдалося его вызваліць з падтрымкай нацыянал-камуністаў. Але ж в 30 годзе он зноў был арыштаваны і вызвалены был толькі перед смерцю, таму што был вельмі і вельмі цяжка хворы, што нагадвае некаторыя аспекты сённяшняга жыцця беларусаў. 7 сакавіка дзень памяці Антона Сокал-Кутылоўскага. Гэта выбітнейшы дзеяч палітычны беларускі дзеяч, адзін з кіраўнікоў Слуцкага збройнага чына, святар, праваслаўны святар міжваеннай Польшы, вязень ГУЛАГа, был арыштаваны чекістамі пасля вайны, здолеў выжыць, выехаць в Польшу, дзе в Шчэціне памёр в 1983 годзе. 7 сакавіка дзень памяці Яны Паляковай. Гэта адна з ахвяраў злачыннага лукашэнкаўскага рэжыма. Я просто абураны тым, што наогул не было ніякіх згадак пра Яну Палякову. Яе давялі да самагубства. Это 2009 год. Збітая она была міліцыянтам, падала на яго в прокуратуру за збіццё, і выніку якраз Яну Палякову саму асудзілі, калі не памыляюсь, на 2,5 гады хіміі. Яна заявила, што ніколі не будзе зэчкай яшчэ на суде. І галоўны редактор «Советской Беларуси» Павел Якубович написал пасквіль, які, мусіць, был надрукаваны в его газете, які, мусіць, был апошняй кропляй. І якраз 7 сакавіка яна здзейсніла суіцид. Я был на яе пахаванне. Пра Яну Палякову пісала раней незалежная прэса, а зараз такое всеуладдзе гэбні, што забываюцца пра ахвяры ўжо лукашэнкаўскага рэжыма, што абсалютна не трэба, немагчыма і так не павінна быць. Мы памятаем пра ахвяры, мы памятаем пра Яну Палякову. 5 сакавіка дзень памяці Міколы Ермаловіча, вялікага беларуса, якога таксама вельмі добра ведаў, выбітнейшага беларускага гісторыка, патрыота, які друкаваў яшчэ самвыдатаўскія газеты в часы камуністычнага панавання і які заўсёды застанецца не толькі сваімі творамі в памяці беларускага народу, а ж просто сваёй самаахвярнасцю. Мікалай Іванавіч, не гледзячы то, што у него практычна ён нічога не бачыў, у него был вельмі і вельмі кепскі зрок. Ён прымаў удзел практычна во всех вулічных акцыях, вельмі баявых, якія адбываліся в 90-х годах. Забіты он был в Менску машиной 5 сакавіка 2000 года. До конца гэтая справа не даследавана. Я был на его пахаванні, выступал на халтурах і заўсёды буду ганарыцца тым, што беларуская нацыя такая моцная, што я нарадзіўся Мікола Ермаловіч. 4 сакавіка дзень памяці Надзеі Дземідовіч, таксама вялікая беларуска, якая яшчэ вельмі маладой была схоплена чекістамі, трапіла в ГУЛАГ, была удзельніцай вялікага кенгурского паўстання в ГУЛАГу. Вот, здольна была вернуться в Беларусь, і яна удзельнічала практычна во всех буйных акцый Беларускага народнага фронта «Адраджэння», ішла наперад, не гледзячы тое, што она была інвалідам. І я заўсёды буду ганарыцца тым, што рух салідарнасці «Разам» праводзіў прэзентацыю кнігі яе вершаў «Мы марылі дома спаткацца», і гэтую імпрэзу вёл асабіста я. Пражыла она доўгае жыццё і была да апошняй хвіліны сама была да апошняй хвіліны свайго жыцця вялікай патрыоткай, вялікай беларускай. 4 сакавіка дзень памяці Александра Тамковіча. Гэта не только выбітны дзеяч АГП, ён таксама наш калега, сябра сойма руха салідарнасці «Разам», журналіст, і практычна гэта летапісец сучаснасці. Спадар Александр самаахвярна напісаў і надрукаваў вельмі шмат кнігаў, якія якраз прысвечаныя навейшай гісторыі Беларусі. І все вот гэтыя сённяшнія поспехі гэбні па перапісванні гісторыі, яны разбіваюцца простую самаахвярную працу, якую зрабіў Александр Тамковіч. На вялікі жаль, яго ніхто не можа замяніць. Але ж мы памятаем пра ягоны подзвіг, мы памятаем, што гэтыя кнігі беларуская нацыя маюць. 3 сакавіка дзень памяці Владимира Базана. Это беларускі мастак, дзеяч беларускага адраджэння, шматгадовы старшыня Берасцейскай абласной Рады Беларускага народнага фронта «Адраджэння». Уладзіміра я вельмі добра ведаў. Якраз ён арганізоўваў мой першы візіт афіцыйны ва Украіну як кіраўніка ўправы БНФ. Гэта было напярэдадні весны 96 -го года. Там дамаўляліся па вельмі сур'ёзнай справе менавіта праз Уладзіміра Базана. І, магчыма, гэта дала штуршок да таго, што нечакана памер в 40 гадоў в 1997 годзе. Я был толькі на яго пахаванні, пахаваны ён в Старадарожскім раёне, вёскі, адкуль паходзяць ягоныя продкі. І гэта было вельмі моцная, конечно, удар і па Беларускаму народнаму фронту, і наогул па нашаму адраджэнню, барацьбе з лукашэнкаўскім рэжымам. 3 сакавіка — дзень памяці Францішка Алехновіча. В гэты дзень звычайна мы з Менска ехалі в Вільню для того, каб на могілках Россы, на сімвалічнай магіле Францішка Алехновіча ушанаваць гэтага вялікага беларуса, які назаўсёды застанецца в нашай гісторыі в тым, як бацька беларускага тэатра, п'есы якога дазвалялі беларусам быць беларусамі. Ну і, конечно, як аўтара кнігі «В кіпцёрах ГПУ», это адна з першых кнігаў пра злачынную сістэму ГУЛАГа і пра камуністычныя рэпрэсіі, якая была выдадзена на Захадзе. І, конечно, вот этот трагічны обмен Францішка Алехновіча на Браніслава Тарашкевіча таксама увайшоў в гісторыю беларускай нацыі, як і словы Францішка, які он паспел сказаць Браніславу Тарашкевічу: «Бронісь, Бронісь, куды ты прэшся? На расстрел». Другого, теперь уже есть информация, что быццам бы его забили литовцы, бо было неведомо, кто забил Францишка Алехновича в Вильне. Камуністы, нацысты ці хто іншы. Здаецца, літоўскія камуністы. Але ж тое, што робіцца апошнім часам, яно не заўсёды з'яўляецца праўдай. 2 сакавіка — дзень памяці Цімафея Хведашэні. Гэта выбітнейшы дзеяч антыбальшавіцкага супраціва, легендарнейшы беларускі атаман, вайсковы дзеяч. Пражыў ён вельмі доўгае жыццё, як это не дзіўна. Я был на ягонай магіле, таму што адтуль, з магілы Цімафея Хведашэні, пачыналася 23 траўня ўшанаванне памяці Юркі Моніча. Яны асабіста былі знаёмыя, таму што дзейнічалі в адным партызанскім аддзеле пэўны час Лукаша Семеняка. І тое, што ёсць магіла, это таксама, за гэта таксама вялікі дзякуй сям'е Цімафея Хведашэні. І тое, што ёсць куды прыйсці і пакласці кветкі. І мы будзем туды прыходзіць і ўшаноўваць памяць легендарнага змагара з бальшавіцкай навалай. 2 сакавіка дзень памяці Тадзяны Кляшторнай. Гэта старэйшая дачка Тодара Кляшторнага, беларускага паэта, які был расстраляны в 37 годзе 30 кастрычніка. Яна бачыла, шасцігадовая, свайго бацьку в застенках НКВД, пасля того, как он уже был збіты. Вось, была в детдоме, але ж, не гледзячы ні на што, так, выжила, выйшла замуж, у яе было трое дзяцей, она ніколі не забывалася пра свайго бацьку і рабіла ўсё, каб ушанаваць памяць гэтага вялікага беларускага паэта. 2 сакавіка дзень памяці Георгія Штыхава. Это выбітнейшы беларускі гісторык, і вельмі каштоўна то, што ён быў 2 гады першым старшынём Асацыяцыі ахвяраў палітычнай рэпрэсіі, той структуры, якая дазваляла беларусам казаць праўду пра камуністычныя рэпрэсіі. І 2 сакавіка дзень памяці Рыгора Барадуліна, Рыгора Іванавіча, дзядзькі Рыгора, выбітнейшага беларускага паэта, геніяльнага паэта, выдатнейшага чалавека, дзеяча беларускага адраджэння, аднаго з заснавальнікаў Беларускага народнага фронта адраджэння, сябра Сойма БНФ. Там ён заўсёды был разам з Васілём Быкавым. Я заўсёды вельмі любіў дзядзьку Рыгора і вельмі ўдзячны таму, што на нашай беларускай зямлі нараджаліся такія геніі. Ён земляк Васіля Быкова. Был я і на магіле Рыгора Барадуліна. І вельмі спадзяюсь, што у меня будет яшчэ магчымасць калісьці прыехаць туды, пакласці кветкі і прыгадаць гэтага великого беларуса і великого беларускага паэта, які все роўна верыў в тое, што Беларусь адродзіцца, а Беларусь адродзіцца.